Макавая наркатычная эпідэмія пачалася ў Беларусі з 2004 года. Не сакрэт, што спажыўцы выцягвалі опій з насення маку пры дапамозе аднаго з растстваальльнікаў вытворчасці кампаніі Нафтан. Гэтаму прэкурсору на сленэнгу далі ёмкую назвувада. Увосень 2013 года, калі еўра радыё рыхтавала расследаванне пра макавы ркагандаль, спажыўцы перад тым, як выправіцца на варачную хату, купляюць менавіта знаёмы нам растстваальнік подтягивает э, оттуда все запрещенные ну все наркотические веществакадыин. Э, У снежній 2013 года рэжысёр з народа руслан мирзояў падчас эксперымента еўрарадыё закупіў наркотаксі насеення маку наркаандляры прамаз-машшыны продалірэкурор той же самы растваральнік вытворчасці кампаніі нафтан і на шматлікіх кадрах у усмингар выканкама дзе затрымліваюць макавых дылераў дробнага звяна мы неадменна бачым той самы растваральнік с пачатку гэтага года у беларусі па макавых дылерах моцна ударылі але цягам 10 год пакуль паўлі распаўсюджваўся забружаны мак а колькасць пажыўцоў наблизілася до 150 тысяч ніхто не абмяжоўваў продаж папулярнага растваральніка ніхто не мяняў я формулу што на думку многіх істотна аблегшыла задачы распаўсюджвальнікам насення макуевген валошан евро радыё